Серада 29 траўня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Адзіныя еўрапейскія сябры дыктатара Беларусі. У Менск прыехаў міністр замежных справаў Угоршчыны Петер Сіярто. Гость з Еўразвязу разам з лукашэнкаўскім кіраўніком МЗСу Сергеем Алейнікам правядзе сустрэчу міжурадавай камісіі эканамічнай супрацы, ды адкрые беларуска-вугорскі бізнес-форум. Сустрэча з Лукашэнкам падчас гэтага візіту не запланаваная. Гэта ўжо трэцяя працоўная паездка Сіярта ў Беларусь за даволі непрацяглы час. Апошні раз ён прыязджаў у лютым, а перад тым у кастрычніку 2023 года. Тады ён сустракаўся з Лукашэнкам і заяўляў, што верыць у дыялог паміж менскім рэжымам і Еўразвязам. Беларусь прыпыняе ўдзел у ДЗУСе, дамове аб звычайных узброеных сілах у Еўропе. Гэты дакумент з 1992 года рэгулюе дапушчальную колькасць баявых машынаў і артылерыі ў краінах былой Варшаўскай дамовы і НАТО. У прэсавай службе Лукашэнкі пры гэтым заявілі, што Беларусь працягне выконваць узятыя абавязанні. Нагадаю, у 2023 годзе з ДЗУСе выйшла Расія, а Чэхія і Польша абвясцілі, што прыпыняюць свае дамоўныя абавязанні перад Беларусю. У тым жа 2023 краіны НАТО паведамілі пра намер таксама прыпыніць дзеянне ДЗУСе. Заўтра гэтак званая палата прадстаўнікоў адразу ў двух чытаннях разгледзіць праект закону аб амністыі. Паводле праекту дакументу амністыя да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад, цытата, нямецка-фашысцкіх захопнікаў закране амаль 8 тысяч асобаў. Але пад амністыю не трапяць асуджаныя за карупцыю, а таксама тыя, каго пакаралі паводле гэтак званых экстрэмісцкіх артыкулаў, то бок палітычныя вязні. Польша адновіць буферную зону і накіруе дадатковыя сілы на мяжу з Беларусю. Прэм'ер-міністр Польшы Дональд Туск сёння анансаваў буферную зону на 200 метраў ад мяжы, наведваючы дубіцка-царкоўную заставу пасля учорашняга нападу на польскага вайскоўца. Нагадаю, учора стала вядома пра напад нелегальнага мігранта з нажом на вайскоўца на ўчастку заставы ў дубічах царкоўных. Пацярпелы жаўнер дастаўлены ў шпіталь у цяжкім стане. У Менску паўтарагадовая дзяўчынка выпала з акна 11-го паверху і загінула. Трагедыя адбылася ўчора прыкладна апоўдні, распавялі ў сталічнай пракуратуры. Дзіцё было ў дома разам з маці, якая адвабілася літаральна на хвіліну. Гэтага хапіла, каб дзяўчынка забралася з канапы да адкрытага акна і абаперлася на маскітную сетку. Мацаванні сеткі не вытрымалі вагі дзіцяці і адбылося найгоршае. Следчыя правяраюць абставіны трагедыі. Прэзідэнтка Грузіі Саламе Зурабішвілі заклікала да правядзення рэферэндуму наконт еўрапейскай будучыні краіны. Вы ж злуяцеся сёння, злуяцеся, але давайце прыступаць да справы. У першую чаргу нам трэба падрыхтаваць сапраўдны рэферэндум. Гэта значыць, тую энергію, што вы маеце сёння, трэба выкарыстоўваць для збору подпісаў і прынесці іх мне. Я абвешчу рэферэндум. Еўрапейскай будучыні мы хочам ці расейскай. 84 асобы не могуць гэтага вызначыць. Мы вызначаем разам. 84 асобы ніхто ў параўнанні з тымі, хто сёння тут сабраўся. Гэта новая Грузія, Грузія будучыні. Гэткую заяву Зурабішвілі зрабіла пасля таго, як дэпутатам грузінскага парламенту ад кіроўнай партыі «Грузінская мара» 84 галасамі ўдалося пераадолець прэзідэнцкае вета адносна закону аб замежным уплыве, які называюць дакладнай копіяй расійскага закону аб інагентах. Пратэсты вакол прыняцця гэтага дакументу не спыняюцца ў Грузіі ўжо больш як месяц. Напярэдадні пратэстоўцы сабраліся каля будынку парламенту ў Тбілісі, а на нядзелю 2 чэрвеня анансаваная адна з найбуйнейшых акцыяў пратэсту. Паўночная Карэя запусціла на тэрыторыю паўднёвай суседкі больш за 150 паветраных шароў са смеццем і адкідамі. У шарах, што прызямліліся ў розных рэгіёнах паўднёвай Карэі, знайшлі побытавае смецце, батарэйкі, бутэлькі і нават гной. Паўднёва-карэйскія ўлады рэкамендуюць сваім грамадзянам часова ўстрымацца ад актыўнага адпачынку і захоўваць асцярожнасць. Такім чынам, рэжым Кім Чен Іна пастанавіў адказаць паўднёва-карэйскім дэмакратычным актывістам, якія перыядычна дасылаюць на тэрыторыю КНДР шары з улёткамі, што змяшаюць крытыку паўночна-карэйскага рэжыму. Такая вось у прамым сэнсе брудная палітыка. І гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Падрабязней аб развіцці падзеяў, як заўсёды, распавядуць мае калегі ў вечаровым выданні «Аб'ектыву». Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.